У Баранавіцкім палацы дзіцячай творчасці абмеркаваць магчымыя змяненні ў рэалізацыі дзяржаўнай маладзёжнай палітыкі краіны сабраліся дэпутаты, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, маладзёжных парламентаў, маладыя прадпрымальнікі, прадстаўнікі сістэмы адукацыі і іншых сфер дзейнасці. Кожны змог выказаць свае прапановы і сваё бачанне таго, што можна зрабіць, каб моладзь магла лепш рэалізаваць сябе як у маштабах краіны, так і ў сваім населеным пункце. А таксама, каб дыялог улады і моладзі быў сапраўды дзейсным. Я выступил с таким предложением, чтобы власти обязали все исполкомы завести аккаунты в Инстаграме, в Телеграме и публиковать там все свои достижения, все основные новости. То есть сайты уходят постепенно в прошлое, а с молодежью как-то нужно общаться. Это тот диалог, который власть так давно ищет. Вот. Второе – это про бизнес, то, что не мешать. Дать молодежи дорогу, дать им самим набить шишки, не затушить инициативу, амбициозность. Ну и третье, как горожанина, очень хочется видеть в городе Барановиче пешеходную улицу. Удзельнікі форуму дзяліліся сваім станоўчым вопытам работы з моладдзю. Да прыкладу, спартыўны клуб каратэ «Сейман» шмат гадоў арганізуе бясплатныя заняткі для цяжкіх падлеткаў. Імкнецца зацікавіць спортам сельскіх дзяцей. Баранавіцкі райкам БРСМ прапанаваў у процівагу кліпаваму мысленню папулярызаваць чытанне сярод дзяцей і моладзі, а таксама ўжо са школьнай парты выяўляць перспектыўных дзяцей, якія змогуць праявіць сябе ў IT-сферы. Шмат прапаноў таксама гучала ў дачыненні падтрымкі стартапаў і забеспячэння моладзі жыллём. Обсуждались сегодня несколько важных и современных тем. Это интернет, это современные средства массовой коммуникации, это понимание критического мышления, как получать и анализировать информацию. Естественно, мы сделали уклон на вопросы национальной безопасности, это семейное воспитание, гендерное воспитание. В целом мы подняли роль и значимость общественных объединений, зачем они нужны, для чего они нужны. Мы также направили свои силы на расширение мировоззрения людей. Создали недавно дебат-клуб при молодежном парламенте, где может поучаствовать любой молодой человек города. Это очень хорошее развитие личностное, умение отстоять свою позицию, аргументированно говорить. Мы запускаем деловую среду, это общение с предпринимателями города для тех людей, которым интересен бизнес. Дыялог паміж удзельнікамі форуму доўжыўся больш за 2 гадзіны. Абмеркавалі магчымасці больш цеснага супрацоўніцтва паміж маладзёжнымі арганізацыямі, выкарыстанне патэнцыялу маладзёжных парламентаў. Дэпутаты палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі, якія прысутнічалі на сустрэчы, усе прапановы і ідэі ўзялі на далейшы разгляд і дапрацоўку. Эта площадка, это, можно сказать, такой симбиоз экспертов и представителей молодежной среды. Можно сказать, это такой социальный лифт между молодежью и органами власти. Для чего это очень важно и необходимо? Потому что все-таки мы должны идти в ногу со временем, мы должны слышать молодежь. Молодежь – это будущее нашей страны, им жить завтра, им руководить страной, предприятиями, регионами. Каля 2 десяткаў падобных панельных дыскусій на розную тэматыку адбудуцца ў розных рэгіёнах вобласці, пасля чаго плануецца пленарны сход, дзе падвядуць вынікі, якія ў далейшым прадставяць у парламенце краіны. Алена Ракусь, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».